Добрый день, шановные сябры! Сегодня на канале «Казки на канапе» хочу прапанаваць вам знаёмства з кнігай вядомага беларускага паэта, навукоўца, культуролага Валерыя Максімовіча. Называецца кніжка «Насціна шчасце». Гэта казка «Быль». Напісаная яна ў вершаванай форме. У ёй удала спалучаюцца аўтарам рэальныя падзеі і казачныя фантастычныя прыгоды, элементы. Галоўная гераіня кнігі – дзяўчынка Насця, 4гадовая па ўзросту, цікаўная і дапытлівая па характару. Навакольны свет яна ўспрымае, канешне, дзіцячай непасрэднасцю і замілаваннем вялікім. Давайте познаёмимся трошки з ёй бліжэй. Там, за лесам, за заставай, за гаючкам кучаравым, дзе спявае салавей, наша Насцечка жыве. У дзяўчынкі белы тварык, не кране яго камарык. Вочкі, сінія валошкі, не куснулі б, тьфу-тьфу, мошкі. Вельмі слаўная дзяўчынка, любіць вершыкі смяшынкі. Рыбак, птушак і звяркоў. 5 годзік ёй пайшоў. На ўзыходзе сонца зранку Насця тут, як тут на ганку, і склікае галасней са свайго двара курэй. Удосталь сыпле ім зярняткі, не шкадуе і аладкі, і вадзічкі ім наліе, хай з іх кожная пап'е. А за клопаты ўсе курачка затым знясе ёй яечка ў падарунак, будзе Насцечцы ласунак. Перш чым сесці снедаць потым, Насця з радасцю, ахвотай мые ручкі, тварык свой цудадзейнаю вадой. Што прыемна так казыча, і здароўя Насці зычыць, прахалодай абдае, дорыць кропелькі свае. На стале стаіць сняданак, згатавала яго мама. Не сняданак, суд на смак, не адмовішся ніяк. Як пабачыш той ласунак, мамін сладкі, смачны пачастунак. Пачакае Насця трошкі і з'ядае ўсё да крошкі. Яйка, сыр, смятанку, блін, што б ёй толькі не далі. Яйка з'есці, то падмога ад крыўдзіцеля любога. З'есці сыру смак каровін, каб не страшылі вароны. А смятана – любата для яе і для кота. Круглы блін з'ясі, як сонца, будзеш радаснай бясконца. І дзяўчынка не хітруе, працу маміну шануе. А ў Насці ёсць яшчэ свае забавы. Зайка-сплюшка, кот ласкавы, і лужок ёсць ля двара, дзе гуляе дзетвара. Насця мае свой занятак, свой адказны абавязак, пра які не забывае, сваю ляльку спавівае. Ложак рупіцца заслаць, каб яе пакласці спаць. І дачушку забаўляе, калыханачку спявае. Баю-баю, моя дзетка, мой каток, закацілася ўжо сонца за лясок. Села ноч вялікім птахам на зямлю, я ж люляю залаціначку сваю. Паляцелі гусі шэрыя ўдаль, спі, малюсенькая знічка, засынай. Каб пярынка з лебядзінага крыла ахінуць сябе цяплом сваім змагла. Ветрык змораны здарожыўся, прылёг, і заснулі каласінкі ля дарог. Ты таксама, каласіначка, засні, а ў дзівоснай сваёй казцы адпачні. Ціха-ціха свае вочкі закрывай, і табе спяваць я буду баю-бай. Калі ж лялька засынае, у дзяўчынкі ёсць наступныя заняткі. Далей аўтар распавядае пра сяброўства Настачкі са сваімі равеснікамі, пра іх дзіцячыя справы, забаўлянкі, пра наведванне дзіцячага садка, дзе іх атуляе сваёй любоўю і клопатам выхавацелька, якая прапануе ім розныя гульні, загадвае загадкі. Вельмі хораша аўтар апісвае ў сваёй кніжцы для дзяцей летнія часіны. Зараз я вам крышку пачытаю.
Лето – слаўная часіна. Ні адной няма хвіліны, каб сядзець і сумаваць. Дзецям хочацца гуляць. Колькі розных ёсць дзівоз, там, дзе травы, дзе пакос, дзе мядунка і дзе мята. Выглядаюць зухавата. Смолкі, сінія званочкі, шапаткія васілёчкі палымнеюць і красуюць, хараством сваім дзівуюць. Краскі Насцю паланілі, шарамі заваражылі. Ёй на вушка што спяваюць і галоўкамі ківаюць. Льецца песня з-пад блакіту, сонцам луг увесь заліты. Скачуць конікі, трашчаць спевы іх паўсюль чуваць. І бялявыя рамонкі падаюць свой голас звонкі. Зводдаль за лужком зялёным дзіўна ззяе мора лёну, і пад казачным блакітам маладое спее жыта. Увесь прастор звініць, смяецца, лугавая песня льецца, і дзяўчынку тым вітае, дорасць, радасць забаўляе. А вось у другой палове казкі аўтар ужо звяртаецца да нейкіх фантастычных падзей, да казачных. Насця на гэтым лугу вельмі любіць бываць. Насця стомы тут не знае, з кветак тых букет збірае. Жоўты колер і чырвоны, і бялявы, і барвовы, а пунцовыя пялёсткі і сцяблінкі завіточкі той букецік аздабляюць і прыветна свеціць зяюць. Як жа тут не падзівіцца? Ну і Насця, ну і майстрыца! Падарунак гэтай маме самым лепшым у свеце стане. А вось далей дзяўчынка на лузе нечакана засынае, бо соненька яе разамлела ад соненька яна, а хмарка-аблачынка запрашае яе здзейсніць незвычайнае падарожжа ў дзівосную краіну. Вы ж ведаеце, калі летам назіраць за аблачынкамі, то можна убачыць самыя розныя выявы. Так і наша Насцечка, якая была вельмі такая любіла назіраць за ўсім, і яна таксама падняла галаву ўгору. Насця села ў цянёчку, падняла ў неба вочкі. Там, як белыя аўчынкі, праплываюць аблачынкі розных формаў, сілуэтаў. Можна угледзець там камету, галаву коня, вярблюда і самога цуда-юда, і баравічка дзядка, і таўсматага бычка, і каточка лежабока, і велізарнага цмока, а таксама бабу Ёшку, што кіруе ступай бочкай. Змей Гарыныч агнядышны завіхаецца ўвішна. Бровы звёўшы злосна, ён піша дзеткам свой закон. Без вышэйшага дазволу, каб ніхто не ішоў у школу, ні ў садок, ні ў двор вясёлы, каб менш кожны з іх сваволіў, не бадзяўся, дзе захоча, і не ўзнак, куды не збочыў. А вон там, над лесам воддаль, груганы свой рэй заводзяць, следам зайца забіяку гоняць белыя сабакі. Аблачынкі праплываюць, безліч цудаў раскрываюць. Варта погляд прыпыніць, можна шмат чаго адкрыць. У майстэрні той нябеснай ад прыгод і цудаў цеснай Насця сцішылася ў цені ў дзівосным захапленні. Столькі цудаў, столькі глянь дзівосаў тут, цэлы стос і цэлы жмут. Падарылі аблачынкі нашай кемныя дзяўчынцы. Фантазіруй, не стамляйся, цудам дзіўным наталяйся. І вось так, калі дзяўчынка назірала за гэтымі воблачкамі, на неўзнарок задрымала. А тым часам неўмінуча Насцю сон змарыў цягучы. Ля кустоў я ў цянёчку уміг заплюшчыліся вочкі, а галоўка на бачок, на маленькі курганок. Ручкі ў момант аслабелі на курганавай пасцелі, і неўзнак букет пахучы выпаў з кволенькіх тых ручак. Спіць так соладка дзяўчынка, у небе хмарка-аблачынка пазірае на яе і так ціхенька заве. З ёй паплыць у край далёкі, на прастор, разлог шырокі, бавіць вольны час на славу, піць гарбату і какаву.
спрабаваць лаваш і піцу, ды і розную драбніцу, зразы, смажні і пячэнькі, йогурт, гамбургер, таўсценькі, фандзю, поке, круасан, найсмачнейшы марцыпан. У свеце шмат смачных страў. Хто усе з іх пакаштаваў? Смакату ўсе дзеткі любяць, не адмовяцца, прыгубяць. Апетытны той кусочак, што так просіцца ў раточак. За мачанку верашчаку дзеткі ўсе гаворуць дзякуй. Як з'ясці гаршэчка бабку, будзеш з твару чысты і гладкі. Колькі смачных страў на свеце, усе іх любяць нашы дзеці. І пра тое знала Хмарка, ну і хітруга, ашуканка. На пачатку дзяўчынцы было вельмі ж весела падарожнічаць на аблачынцы. Яна бачыла розныя краіны, розныя будаванні, камяні нейкія, але потым ей крышку это ўсё надакучыла, і яна зразумела, што змяніўся настрой пачуццём такой адзіноты, адрыванасці ад сваёй зямлі, ад сваёй мамы, таты, ад бабулі. І дзяўчынка нават пачала слёзкі свае пускаць і запела такую песеньку: «На бялюткай аблачынцы я плыву за неба край. Мамачка, тваёй дзяўчынцы хоць крыху паспагадай. Ёй тут сумна, адзінока. Ні адной душы вакол, да цябе ж мне так далёка, а так хочацца дамоў. Ой, не грэе мяне сонца, і ні зблізку, ні здаля. Пада мной абшар бясконцы, незнаёмая зямля. Толькі вельмі маркотна ў далёкай старане, птушкай лёгкай, пералётнай абярнуцца б зараз мне. Я на крыльцах паляцела б у раднюсенькі садок, на галінку ціха села б, падала свой галасок. І спявала, аж заслухаўся б прастор. Песняй звонкаю вітала б свой лужок, і сад, і бор. Ой, няма нічога ў свеце мне радней і даражэй. Толькі хто мяне прывеціць, хто зноў верне найхутчэй да сваёй старонкі роднай, да радні і да сям'і, каб сямейкай дружнай, годнай у сваім доме мы жылі. І дзякуй Богу, напрыканцы гэты сон заканчваецца, і дзяўчынка нарэшце пачула голас сваёй матулі. А моя ж ты кветка згуба, я ж не ведала, што і думаць, чуе Насця мамін голас, мілы, родны, як ніколі. Дзе ж ты, кветачка, гуляла? Я ўжо думала, прапала, кажа маці з хваляваннем і з такім замілаваннем. Мама, у лузе я гуляла і букет табе нарвала. Крышку, бачыш, ён прывяў, бо на сонцы паляжаў. Маме кветкі працягнула, вінавата ўздыхнула. Дзякуй, сонейка малое, а маё ж ты залатое. Мама з тым сваю дачушку абняла, узяла за ручку, шчочку тут пацалавала, і так добра Насці стала. Хачу сказаць, што аўтар вельмі прыгожымі словамі заканчвае сваю казку, і гэтымі словамі ён праслаўляе нашу радзіму, яе прыгажосць, жаданне жыць менавіта на той зямлі, дзе ты нарадзіўся. Сонца ўвысе зноў заззяла, і на сэрцы лёгка стала. У Насці нашай і ў матулі, бы на свет наноў зірнулі. І пайшлі сцяжынкай вузкай маці і яе дачушка. Колькі дзіў было наўкола, скрозь струменю гул вясёлы, і святліста луг заззяў, Насцю з мамаю вітаў. Медуніцы і званкі палымнелі ля ракі, а гуллівы вольны вецер заспяваў зялёнай ветці. Дрэў і птушак галасы сярод мілае красы. Хачу сказаць, што гэту кнігу яна адрасавана дзецям школьнага, малодшага школьнага ўзросту. Яе будзе карысна выкарыстоўваць пры правядзенні гучных чытанняў, для інсцэніроўкі ў класе, для сямейнага чытання, для чытання дзецям казкі на ноч. Пры завучванні вершыкаў на памяць таксама вам будзе даспадобы гэта кніга. А я толькі хачу дадаць, што яна выйшла ў выдавецкім доме «Звязда» у 2025 годзе. Малюнкі стварыла мастак Кацярына Ганжына. Я дзякую вам за ўвагу і спадзяюся, што кніжка пра дзяўчынку Насцю вам спадабалася. Да новых сустрэч. Да пабачэння.